Чацвёрты дзень навенны праз заступніцтва святога Карла Акуціса. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Думка святога Карлу. Тое, што ўпрыгожвае нас у вачах Бога, гэта наколькі мы яго кахаем і наколькі стараемся кахаць нашых бліжніх. Разважання на распачацце. Уся веліч марыялогіі палягае на тым, каб звязваць з Марыяй нашыя асабістыя сілы, тым ліку і пачуцці. Такая тэалогія запрашае шукаць у Марыі крыніцу мужнасці жыцця, аптымізму, духоўнай раўнавагі і хрысціянскай самарэалізацыі. Гэтую апору мы знаходзім у Марыі, узоры поўнага давярання сябе Езусу. Ідучы яе шляхам слухання і веры, можна лягчэй адкрыцца на глыбокае веданне Хрыста. Для таго, каб пазнаць Хрыста, які пераўзыходзіць усялякія веды і быць напоўненым ўсёю поўняю Бога, неабходна, каб Езус пасяліўся ў нашых сэрцах праз веру. Тут на дапамогу прыходзіць беззаганная Марыя, Маці Божая, таму што яна, як першая хрысціянка, сваім прыкладам вучыць нас таму, як цалкам даверыцца Богу. З жыцця святога Карла. Жыццялюбны падлетак быў добра вядомы ў сваёй парафіі, дзе дапамагаў катэхетам і дзейнічаў як валанцёр па дапамозе бяздомным. 4 мая 2003 года у касцёле святой Марыі Карло атрымаў сакрамент бежмавання. Удзяліў канфірмацыю юнаку пробаш парафіі Сан-Марко ў Мілане, пралат Луіджі Тасторе, у мінулым сакратар кардынала Карла Марыі Мартіні. З выказвання мамы Карлу Антоніі Сальсану. Беатафікацыя майго сына утрымлівае ў сабе эўхарыстычнае пасланне, якое кажа, што Бог прысутны сярод нас. Таму трэба пастаянна жыць гэтай эўхарыстычнай прысутнасцю. Святы Францішак, якога мой сын любіў, і сам Карло – гэта доказ плённасці жыцця тых, хто ставіць Бога у цэнтры свайго жыцця. З літаніі да святога Карлу. Святы Карло Акуціс, маліся за нас. Абаронца каталіцкага касцёла, маліся за нас. Радасны слуга Езуса Хрыста Збаўцы, маліся за нас. Прыклад вытрывалай малітвы, маліся за нас. Вялікі ушанавальнік Эўхарыстыі, маліся за нас. Ахвяраванне навенны. Божа наш Ойча, дзякуем Табе за тое, што Ты даў нам святога Карлу, які для моладзі з'яўляецца асаблівым прыкладам жыцця, а для кожнага з нас заклікам да святасці.
Ты, Божа, учыніў з Эўхарыстыі аўтамагістраль да нябёсаў і дазволіў Карлу быць закаханым Тваім Сыне, Езусе Хрысце. Ты таксама даў нам беззаганную Панну Марыю, як нашу узлюбленную маму, і дазваляеш пры дапамозе ружанца праслаўляць яе любоў і веліч. Прыймі, Божа міласэрны, малітву святога Карло ў нашых інтэнцыях, якія мы ўзносім да Цябе праз яго заступніцтва падчас гэтай навенны. Няхай яго усмешка напаўняе надзеяй кожнага чалавека і з'яўляецца святлом для нашых сэрц у штодзённым імкненні да дасканаласці, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен.